Вітаем вас! Сёння мы паспрабуем прачытаць вам верш Сергея Граховскага «Чалавеку патрэбна нешчасце». Клічуць нас Мароз Елизавета і Ксенія Бурцева. Вучымся мы ў сярэдняй школе нумар 2 горада Салігорска ў 8 класе. Прыемнага прагляду! Чалавеку патрэбна не слава, а людская ўвага і ласка. І сардэчнае, шчырае слова, і вясёлая, добрая казка. Чалавеку патрэбна усмешка, незнаёмых вачэй і знаёмых. Каб дажджамі размытая сцежка стала лёгкай на кручах і стромах. Чалавеку не трэба спагады, дабрата чалавеку патрэбна. Каб мінаючы прорвы і спады узвышацца на тонкія грэбні. Каб сяброў сустракаў клапатлівых на дарогах далёкіх ад дому. І каб сам быў заўсёды шчаслівы, калі шчасце прыносіш другому.